Чаму Шакуціна адсунулі, як вы лічыце? Ну і калі у вас ёсць нейкія факты, дык можаце і пра іх таксама расказаць. Я б не сказаў, вельмі цяжка тут сказаць, што ў Шакуціна адабралі Амкадор. Я думаю, што больш адэкватна сказаць, што Шакуцін нарэшце яго дзяржаве збагрыў. Хутчэй можна сказаць так. У 2024 годзе у Амкадора было запазычанасці на 1 мільярд рублёў. І ў 2022 годзе, як мы ведаем з дакументаў, якія мы бачылі, у тым ліку дзякуючы нашым партнёрам з рабочага руху, Шакуцін пастаянна пісаў Лукашэнку гадамі лісты, што ой, значыць, у прадпрыемства праблема, дайце нейкі дзяржаўны ільготны крэдыт. Іншым жа даюць? Кажа, так, мы важнае прадпрыемства, на нас працуе куча людзей, і нам трэба крэдыт. І гэта пастаянна, гэты крэдыты ўсё павялічваліся з гэтага доўгу ў $1 мільярд на 2024 год, больш за 300. Гэта былі бюджэтныя займы, якія хоць былі і ільготныя, але у прадпрыемства не было магчымасці вяртаць, і яны проста бралі адныя, каб вяртаць другія, і гэта запазычанасць расла. І тады ў 2022 годзе Александр Лукашенко сваім указам выдзеліў чарговы крэдыт на $100 мільёнаў Амкадору з умовай, што калі гэты крэдыт не будзе вернуты, то дзяржава возьме сабе акцыі Амкадора у якасці вяртання крэдыта. То бок атрымліваецца, што вы бярэце прадпрыемства, заганяеце яго ў $1 мільярд даўгі, тым часам дзесяткамі гадоў зарабляеце на розных філіях гэтага прадпрыемства. І ў выніку, калі ўжо доўг дасягае касмічнай сумы, вы кажаце, дзяржава, бяры назад разам з даўгамі.